Усім прывітанне, мы працягваем і по-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як я вам і абяцаў, у нас у эфіры прадстаўніца праваабарончай прававой ініцыятывы міжнародны камітэт па расследаванню катаванняў у Беларусі Вікторыя Фёдорова. Прывітанне, Вікторыя. Прывітанне, дзякуй вялікі за запрашэнне. Дзякуй вялікі, што пагадзіліся прыйсці, нягледзячы на тое, што вось буквально на гэтыя выходныя, колькі пару дзён таму вы прэзентавалі сваё новае даследаванне і вот здаецца ўжо ўсе про гэта написали, але я вырашыў больш шырака на гэтую тэму з вами паразважаць. Ну і дзякую, што пагадзіліся. Вікторыя, давайте ад самага пачатку, што за даследаванне і як нарадзілася ідэя менавіта на гэтую тэму правесці гэтае даследаванне. Даследаванне называецца, ну і галоўная тэма, ідэя даследавання гэта як пацярпелыя ад катавання ўспрымаюць справядлівасць. Вось, і чаму мы вырашылі ўвогуле зрабіць такую рэч? Па-першае, з жніўня 2020 года мы разам з калегамі з праваабарончага цэнтру «Вясна» збіраем доказы катаванняў, масавых катаванняў у Беларусі. Мы размаўляем з людзьмі, дакументуем іх гісторыі. І вось на сённяшні дзень разам з гэтай арганізацыяй у нас амаль што 4000 сведчанняў, 4000 людзей, якія прайшлі дакументаванне, і мы ніколі не пыталіся ў іх, як жа яны ўспрымаюць справядлівасць, чаго яны хочуць. Так? То бок нашы пытанні заўжды датычацца таго, што адбывалася з гэтымі людзьмі, але не таго, якім яны бачаць будучыню, якім яны бачаць вось гэту ідэю, канцэпцыю прыцягнення вінаватых да адказнасці. Вось таму мы вырашылі спытацца ў іх. Ці было разуменне, як вы будете, ну тут это просто такое пытанне, там размаўляеш і потым, ну а ўвогуле што б ты хацеў зрабіць з тымі, хто цябе катаваў? Ці вот як это выглядалася? То есть гэта быў нейкі продуманы глыбіннае інтэрв'ю, нейкі такі падыход. То есть як вы падыходзілі да гэтай тэмы? Пытанне ў лоб ці ўсё ж такі такія выцягванні адказаў? Ну, па-першае, мы сваёй працы заўсёды так накіраваны на прафесіяналізм, і таму да таго, каб рабіць гэта даследаванне, мы звярнуліся да прафесіянала, да эксперта Геннадзя Коршунова, які з'яўляецца сацыёлагам. Ён дапамог нам распрацаваць увесь дызайн гэтага даследавання. Яно складалася з двух такіх вялікіх частак. Першае — гэта глыбіннае інтэрв'ю, калі нашы дакументатары размаўлялі з пацярпелымі, і другая частка — гэта такое больш інтэрнэта-пытання, калі былі падрыхтаваныя пытанні з некімі варыянтамі выбару адказаў, і гэта была ўжо колькасная, не якасная, а колькасная частка даследавання. І вось на базе гэтых двух частак склаліся такія вынікі, якія мы маем на сённяшні дзень. Ну, я не сацыёлаг па адукацыі, але я веру, што з дапамогай такога прафесіяналу мы змаглі паказаць рэпрэзентатыўнасць гэтай выбаркі, і гэтым доказам, гэтым сведчанням можна давяраць. Я вось менавіта чаму на гэта звярнуў увагу. Я прыгадываю, мы записывали праграму нашу «Ідэя X» с чалавекам, выкладчыкам, які працаваў выкладчыкам у адным універсітэце, быў затрыманы ў свой час, правёў пэўны час за кратамі, прычым так у вельмі дрэнных умовах, а з улікам таго, што ён патрапіў туды хворым, то гэта вельмі яшчэ ускладніла потым і само знаходжанне за кратамі, і са здароўем было вельмі дрэнна, адпаведна, калі ён выйшаў. А мы разважалі з ім пра ўсё ж такі будучую, пра новую Беларусь, як там будзе выстрайвацца адносіны. І ён такі кажа: ну мы павінны ўсё ж такі навучыцца і прабачаць, і знаходзіць паразуменне. Ну вось это вот наши, як кажуць, беларускія бла-бла-бла, которые вот мы ж тут за ўсё хорошее против всего плохого і гэтак далей. Вот прабачыць і ўсё. Я кажу: а вот асабіста вы, асабіста тым людзям, якія вас катавалі, гатовы прабачыць? І тады ён задумаўся і сказаў: не.
Вот я вот до того, что наколькі ўсё ж таки можна было падчас гэтых размоваў глыбока знайсці, вот выцягнуць тое, что можа быть нават сам чалавек не ведае, вот ён верыць у тое, что нам трэба знайсці паразуменне, прабачыць там, что справядлівасць будзе знойдзеная, а сам у глыбіні душы адваротнага ўсё ж таки прытрымліваецца, хотя сам можа і не падазрае гэтага. Ну, высновы мы там, мне здаецца, самае асноўнае пытанне і высновы, якія мы можам убачыць з гэтага даследавання, гэта тое, што больш за 80% адсоткаў людзей, якія былі апрошаны, казалі, што іх жаданне дамагчыся справядлівасці не зменшылася або нават пабольшылася, пачыная з 2020 года. То бок вось гэтая канцэпцыя перагарнуць старонку, яна увогуле не актуальна сярод тых, хто пацярпеў гвалт, нават праз ужо больш за 4 гады. Тым не менш, тут вельмі важныя некалькі момантаў. Дарэчы, я вот таксама лічбы у мяне некаторыя з вашага даследавання перад вачыма, і я чытаю 84% беларусаў, якія перажылі катаванні, лічаць, што шансы дамагчыся справядлівасці амаль нулявыя, асабліва калі гэта рабіць у Беларусі. То сапраўды так? І чаму? Вот ёсць нейкае вот у вас тлумачэнне, чаму вот такое стаўленне? Ну, натуральна, мы бачым, што пачынаючы, мне здаецца, з восені 2020 года, пасля таго, калі шмат тысячы людзей звярнуліся ў праваахоўныя органы Беларусі, у следчы камітэт у першую чаргу, і не атрымалі ніякага выніку, ну, казаць пра тое, што на нацыянальным узроўні зараз, да, у той сітуацыі, якая склалася, у сітуацыі грубых парушэнняў правоў чалавека, міжнародных злачынстваў, да, ну, немагчыма казаць аб тым, што на нацыянальным зроўні неяк можна вырашыць сітуацыю. Таму, ну, відавочна, што абсалютная большасць людзей, яны не вераць у то, што гэта магчыма. Але тым не менш, яны фіксуюць вось гэтыя злачынствы, і вы таксама гэтым сваім даследаваннем гэта пацвердзілі. Для чаго? Ну, тут праца, па-першае, на будучыню, і тут два пытанні. На будучыню ўжо ў незалежнай Беларусі, якая будзе вызвалена раней ці пазней, так? І ўжо у межах нейкіх новых справядлівых судоў будзе разгледжана сітуацыя і тыя парушэнні правоў, і тыя злачынства. Або міжнародны ўзровень, так, калі ці суд іншай краіны ў межах універсальнай юрысдыкцыі, ці нейкі міжнародны суд, ці міжнародны трыбунал разгледзе гэту сітуацыю. І мы, калі глядзім далей у даследаванне, у прынцыпе бачым, што амаль аднолькавая колькасць людзей думае і пра міжнародны суд, і пра беларускі суд пасля змены ўлады. І непасрэдна для гэтых мэтаў, так, людзі бачаць неабходным працягваць збіраць гэтыя доказы і даваць гэтыя дакументаванні, то бок звяртацца да праваабаронцаў і расказваць свае гісторыі, збіраць гэтыя сведкі. Тым не менш, вось гэтых вось людзей, і вот гэтая тэма, якую мы абмяркоўваем, 7% апытаных вамі нічога не рабілі ні для фіксацыі, ні для перадачы гэтых звестак там каму-нибудь іншаму. Чаму? Вот вы атрымалі адказ на это пытанне? Ну, мне здаецца, гэта нейкае памылковае ўражанне тых людзей, якія праходзілі апытанне, таму што, як мінімум, усе людзі, якія былі апытаны ў рамках гэтага даследавання, яны праходзілі дакументаванне либо ў нас у міжнародным камітэце, либо ў праваабарончым цэнтры «Вясна». То бок, магчыма, яны не зразумелі гэтае пытанне такім чынам, ну, таму што наша выбарка, яна склалася толькі з тых, хто ўжо праходзіў дакументаванне. Мне падаецца, я не ведаю, гэта мне падаецца, можа быть, вы скажаце сваё меркаванне ж вельмі цікавым, што то есть я не буду называць лічбы, вы іх лепей назавеце, каго гэтыя вось апытаныя беларусы лічаць вінаватым у тое, што з імі адбылося?
Ну, гэта адзіная асоба, так, яна ў топе адказаў, гэта Александр Лукашенко. І гэта, ну, таксама, мне здаецца, абсалютна відавочна для ўсіх, таму што ў Беларусі склалася такая сітуацыя, што ўвогуле ўся сістэма дзяржаўных органаў, яна завязана на адным чалавеке, які прымае рашэнні, які мае уладу не толькі тую, якая ёсць прапісана ў Канстытуцыі як паўнамоцтва прэзідэнта, але і ўплыў на ўсе галіны ўлады, пачынаючы ад судовай, што мы бачым у выніку тых прысудаў, якія выносяцца і па сённяшні дзень палітычна матываваныя, у тым ліку на праваахоўную сістэму, не кажучы ўжо пра тых амонаўцаў, амапаўцаў, якія збіваюць непасрэдна людзей, выконваючы такія злачынныя прыказы, так? Але і на следчы камітэт, які не расследуе катаванні, на пракуратуру, якая таксама ніколі нічога не зрабіла для таго, каб спыніць ці расследаваць тое, што прахадзіла. Ну, то бок, усім відавочна, што загад быў з самага верху, гэта Александр Лукашенко. Ну вось вы у вашым даследаванні звесткі ідуць, што 82% беларусаў вінавацяць у тым, што з імі адбылося Александра Лукашенко. Пры гэтым 77% лічаць, што менавіта ён павінен несці адказнасць за катаванні беларусаў. Вікторыя, а якая гэта ва ўяўленні гэтых апытаных і пацярпелых з беларусаў, зарэпрэсаваных беларусаў павінна быць адказнасць таго ж самага Лукашэнкі? Яны гатовыя, скажем, накласці на яго такую ж адказнасць, як суайчыннікі Кадафі нават яго, вот, каб паўтарыць лёс Кадафі? Яны згодныя на гэта ці не? Якое стаўленне? Ну, згодна з вынікамі даследавання не. Таму што большасць тых людзей, якія прымалі у апытанні удзел, так, яны кажуць тое, што ступень адказнасці і віны у кожным выпадку павінен вырашаць суд, незалежны суд. То бок пытанне нейкага самасуду ці калі нейкая група лиц будзе вырашаць лёс не толькі Лукашенко, а усіх вінаватых, так? Ну, гэта, мне здаецца, 60% толькі пра гэта кажа. Мы гэта рабілі пад такім адказам, як іншае. А чаму? Вот ёсць тлумачэнне, чаму? Вот, ну, ладно, можа быць там Лукашенко, ён адказны за ўсё, но вот ён где-то вот там, вот такой вот вобраз больш... А вот ёсць канкрэтныя, той же самы там які-небудзь амапавец, які збіваў там, ці, скажем, які-небудзь этот вертухай, які на зоне з цябе здзекаваўся і катаваў. Вот яны і ім таксама как бы не хочуць адпомсціць. То есть вот гэтыя самасуды, про якія вось так шмат кажа прапаганда, што калі што, то тут жа ж у нас будуць самасуды і гэтак далей, яны гатовыя гэтыя змагары тут нас на слупах вешаць. Вот гатовыя? Ну, як показвае даследаванне, не гатовыя. І увогуле мне прыемна было як юрысту пабачыць, наколькі павага да закону з боку беларусаў нават у той сітуацыі правового дэфолту, калі мы зараз жывем у полнай адсутнасці нейкага закону, так? Але людзі бачаць, што толькі незалежныя суды могуць устанавіць вінаватасць таго ці іншага чалавека. І таксама, калі казаць пра суды, вось недалёка ад Лукашенко там по ступені адказнасці ідуць і беларускія суды і суддзі, таму што людзі таксама разумеюць, што ўсе тыя прысуды палітыка-матываваныя, якія выносіліся, яны выносіліся суддзямі. Суддзі, ну, мне здаецца, таксама яны адказныя і за тыя смерці у местах зняволення, якія зараз мы назіраем, так? І яны адказныя за тое, што людзі там доўгія годы будуць сядзець у турме у невыносных умовах, і таксама яны павінны панесці адказнасць за гэта. Ну вось мне здаецца, што гэта такая павага да закона, гэта вельмі нават да таго закона, які не працуе, так, яна вельмі ўласцівая беларусам, і мяне гэта вельмі радуе насамрэч.
Виктория, а ўсё ж таки, сыходзячы з вашага вялікага досведу кантактавання з людзьмі пацярпелымі, вот глядзіце, вот паводле вашага вынікаў вашага апытання, беларусы хочуць, каб вінаватыя у першую чаргу кампенсавалі ім матэрыяльную шкоду, за гэта 87%. Потым пакрылі выдаткі на медыцынскую і псіхалагічную рэабілітацыю 82%, а таксама публічна выбачыліся ад імя дзяржавы. Ну, безумоўна, там хочуць, каб асаблівая, можа быць, там хто здзяйсняў злачынствы, былі пакараныя там судовым прысудам, там таксама потрапілі на тыя ж самыя нары, дзе ляжалі яны самі. Вот. Але скажите, вот як вы думаете, а по выніку, скажем, там новая Беларусьці, новы рэжым, Лукашенко сыходзіць, вот ёсць там нібыта там перабудова, там ўсё это там адліга і ўсё астатняе, а ніхто нічога, ніякіх судовых разгледжанняў, ніякіх кампенсацый, ніякіх там нічога. І што беларусы тады? Вот гэтыя пацярпелыя, якія вот матэрыяльная шкоду, якая матэрыяльная шкода, мы тут цяжкім стане, да і вообще забудь, мы тут трэба перагарнуць старонку, грамадства аб'яднаць, забыцца і ўсё астатняе. Якая будзе рэакцыя? Вот можна зразумець з адказаў? Ну так, ну у прынцыпе, калі мы рабілі ці нават яшчэ планавалі гэтае даследаванне, мы таксама думалі пра тое, каб гэтымі вынікамі карысталіся ў тым ліку тыя дэмакратычныя сілы, якія зараз працуюць над тым, каб прыйсці да ўлады ў Беларусі, так, я ведаю, што і аб'яднаны пераходны кабінет, і офіс Святланы Ціхановскай, яны працуюць над распрацоўкай такіх законапраектаў па рэабілітацыі ахвяр злачынстваў рэжыму, і таксама мне здаецца, што ім будзе важна ўбачыць, чаго насамрэч хацяць пацярпелыя ад катаванняў. Ну, мне здаецца, гэта самае жорсткае злачынства, якое адбывалася ў Беларусі, гэта непасрэдна катаванні. І таму, ну вось, калі такая колькасць людзей пацярпелых не жадае перагарнуць старонку, гэта вельмі важны пасыл да дэмакратычных сіл, каб такога не здаралася ў будучыні. І мне здаецца, што для гістарычнай памяці і для таго, каб далей такога не было ў Беларусі, вельмі важна, каб усе вінаватыя панеслі пакаранне. У тым ліку мы таксама можам бачыць, што людзі, якіх мы апытвалі, яны кажуць не толькі пра нейкі судовы разгляд справаў, так, але таксама пра пытанне ілюстрацыі. І пра гэта таксама трэба памятаць. І нашым дэмакратычным сілам мець на ўвазе, калі яны рыхтуюць нейкія прапановы для новай Беларусі. Виктория, ну мы-то з вами ведаем, што фармат і форма ілюстрацыі, яна можа быць рознай. Якія бачаць ваши рэспандэнты? Ну, так глыбока мы у гэтую тэму не капалі, але мне здаецца, што першае, што трэба разумець, это тое, што ўсе працэсы, якія адбываюцца і будуць адбывацца новай уладай, дэмакратычнымі сіламі Беларусі, яны не могуць праходзіць без удзелу тых людзей, якія пацярпелі. То бок вось гэты падыход арыентаваны на пацярпелых, ён павінен быць уключаны ў кожную дыскусію, у кожную распрацоўку таго ці іншага нарматыўнага акта. Інакш мы атрымаем сітуацыю, калі мы жывем у сваім нейкім такім прыдуманым сусвеце, у атрыве ад народа, і ну, потым вынікі не задаволяць нікаго. Так, не ведаю чаму Вожык Патрыёт задае менавіта под гэтым стрымам і вам пытанне пра тое, ці вядома, што цяпер адбываецца з Чырвоным крыжом у Беларусі пасля таго, як адбыўся скандал з паездкамі Шаўцова і спынілі фінансаванне. Я думаю, што в прынцыпе гэта не да Вікторыі гэтае пытанне. Просто натыкнуўся вачыма. Виктория, давайте да яшчэ адной цікавай такой тэмы. Вы задавалі пытанне, ці можа быць самі рэспандэнты выказваліся пра тое, што яны баяцца паўтарэння рэпрэсій.
з чым звязана гэта ваше пытанне было, ці это яны самі гэтую тэму уздымалі, і вот якія вынікі, вот што вы на гэтую тэму, якія высновы зрабілі? Так, гэта было пытанне датычна, чаму людзі не прымаюць удзел у механізмах прыцягнення вінаватых да адказнасці у розных відах, якія могуць быць там, пачынаючы з дакументавання, з удзелу у дакументаванні, ну і, напрыклад, удзел у крымінальнай справе па універсальнай юрысдыкцыі, якая ўзбуджаная тут у Літве. І першы адказ, так, гэта быў страх рэпрэсій, то бок гэта нават тыя людзі, якія ўжо пакінулі Беларусь, яны баяцца за сваіх родных, якія засталіся ў Беларусі, яны баяцца за тое, што нават тут на тэрыторыі дэмакратычных дзяржаў могуць працаваць спецслужбы, якія могуць зрабіць нешта дрэннае ім. Ну вось так, мы з гэтым сутыкаемся. Я маю на ўвазе, нават калі мы збіраем дакументаванні, то бок мы звяртаемся да людзей, якія, напрыклад, адбылі тэрмін у беларускай турме, ці яны суткі адбылі, і яны кажуць, мы нават баімся даваць вот гэтыя паказанні, якія нідзе не будуць апублікаваны, то бок мы іх захоўваем і ўсё. Гэта не тое, што гэта будзе на веб-сайтах ці ў нейкіх сацыяльных сетках. Ну вось так, такі страх рэпрэсій, ён адчуваецца, ён вельмі адчувальны. Ну да, сапраўды, асабліва з улікам таго, колькі там было, можа быць і не шмат, но вельмі балючых там, скажем, сітуацый, калі слівалася базы там нейкія, інфармацыя, і людзі думаюць, ну на халеры вот гэтае трэба, а раптам які-небудзь чарговы там агентура ці маргінез патрапіць у вашыя шэрагі, і ўсё это некуды перойдзе там таварышу маёру, і ладно, калі чалавек сам знаходзіцца за мяжой, але ж ёсць родныя, і пацярпець могуць яны. То есть такая логіка працуе. Так. Вікторыя, як юрыстка, скажыце мне, калі ласка, вот вы такое вымавілі такую прыемную для вуха пацярпелага ад рэпрэсій рэжыма чалавека фразу «універсальная юрысдыкцыя». Мы гэтую фразу про гэтую юрысдыкцыю па прыцягненне злачынцаў, якія там катавалі беларусаў па гэтай універсальнай юрысдыкцыі, чуем некалькі гадоў. Але вот нешта не вельмі рухаецца справа ў гэтым накірунку. Ён вообще працуе, гэты механізм? Ну, ён працуе настолькі, наколькі ён можа працаваць, так, то бок расследаванне справы ідзе, датычна катаванняў, ідзе ў Літве. Галоўны, конечно, момент гэта тое, што тыя людзі, якія з'яўляюцца злачынцамі, якія здзяйснялі гэтае злачынства, яны не знаходзяцца на тэрыторыі Еўрапейскага звязу, на тэрыторыі Літвы, яны не могуць быць затрыманыя фізічна, так, то бок гэта просто нерэальна. Але ж зараз у нас з'явілася ўжо новая надзея, гэта міжнародны крымінальны суд. Зноў Літва падала справу Беларусі датычна дэпартацыі беларусаў у міжнародны крымінальны суд, і вось зараз пачынаецца расследаванне ўжо міжнародным крымінальным судом, і магчыма атрымаць ордэр на арышт Лукашэнкі. Хацелася б, конечно. Ну вот, апярэдзілі вы троху. Я думаў, зараз пра гэта спытаю, потым перайду да крымінальнага суду. Я разумею, што тут, калі вы рабілі такую прэзентацыю гэтага вынікаў даследавання, быў адпаведны чалавек, які справаздачыўся за тое, што ўсё ж таки на сёння адбываецца з гэтай справай, з перададзенымі у пракурору міжнароднага крымінальнага суда ў Гааге. Гэтыя дакументы быў кіраўнік юрыдычнага дэпартамента Літвы Рычард Дзіковіч. Але раскажыце вы, вот ваше бачанне, што на якім этапе, якія перспектывы?
Ну, мы с жніўня 2020 года пачалі казаць пра тое, што ёсць усе падставы да таго, каб такую справу пачаць. І нашыя калегі, мне здаецца, ў 21 годзе праваабаронцы спрабавалі падаць у офіс пракурора такую ж заяву, але ж юрысдыкцыйна трэба так, каб гэта рабіла дзяржава, удзельніца Рымскага статута. І шмат сілаў была аддано на тое, каб адвакатаваць гэтую тэму з дзяржавамі. І вось атрымалася з Літвой, якая вырашыла падаць такую справу ў міжнародны крымінальны суд. І зараз ідзе такі самы першапачатковы этап, так, дзе офіс прокурора будзе высвятляць, ці дастаткова ўвогуле, скажем, вось сур'ёзнасці сітуацыі, каб пачаць расследаванне, калі ўжо можна будзе казаць пра ордары на арышт. То бок зараз з нашага боку, как з боку праваабаронцаў, вельмі важна гэта паспрабаваць далучыць як мага больш краінаў у гэты кейс. Я маю на ўвазе, што Літва гэта не адзіная краіна, у якой зараз знаходзяцца дэпартаваныя беларусы. Адразу важна казаць пра тое, што дэпартаваныя беларусы гэта кожны з нас, кожны, хто з'ехаў не па сваёй волі і хто не можа вярнуцца ў Беларусь. Таму што баіцца, што яго будуць катаваць ці пасадзяць на доўгі тэрмін у турму. Так вось, напрыклад, тая ж Польша, дзе больш за ўсё беларусаў зараз, таксама можа далучыцца да гэтага пазова Літвы. І чым больш краінаў далучыцца, тым больш будзе такое вось, мне здаецца, для міжнароднага крымінальнага суда, для офіса прокурора будзе больш так паказана, што насамрэч гэта не толькі сітуацыя Літвы і Беларусі, это сітуацыя, якая тычыцца ўсёй Еўропы як мінімум, і трэба даследаваць і выносіць ордер на арышт. Я не один раз чуў ад розных людзей, прычым і палітыкаў, і экспертаў, ну скажем так, мягко скажем, скепсіс адносна того, что гэтая справа мае нейкую будучыню. Што б вы ім адказалі? Я думаю, что вы таксама чулі добра гэтыя выказванні і аргументы, якія гучаць пра тое, што нічога у вас не атрымаецца. Ну, калі казаць юрыдычна, так, то усе падставы ёсць. То бок наш кейс, ён базуецца на ўжо кейс-ло, так, то бок той практыцы міжнароднага крымінальнага суда, якая ўжо была у кейсе М'янмы, калі сітуацыя М'янмы, якая таксама не з'яўляецца удзельніцай Рымскага статута, была перададзена Бангладешам, які з'яўляецца, па сітуацыі з дэпартацыяй. Там была так, ну, вось адзін у адзін сітуацыя, але ж там геноцид, канешне, там і больш пацярпелых і ўсё такое, але ж казаць юрыдычным языком, злачынства адно і тое ж. І праца пачалася. Таму зараз, ну, гэта толькі пытанне, наколькі мы можам паказаць, што сітуацыя ў Беларусі насамрэч сур'ёзная і патрабуе такой увагі. У нас таксама няма ніякіх іншых міжнародных механізмаў, ну, пра нацыянальныя мы ўжо казалі, што яны не працуюць унутры страны. Іншых міжнародных у нас, на жаль, няма. У нас няма ўжо нават камітэта па правах чалавека ААН. Так, Беларусь выйшла з яго. У нас няма еўрапейскага суда па правах чалавека. Нікому мы не патрэбны. Але ж, на жаль, сітуацыя, яна не становіцца лепш. Нават вось недавно таксама размаўлялі з некаторымі міжнароднымі партнёрамі, і вось мы рыхтавалі такую кароткую апдейт сітуацыі з правамі чалавека. Так я кажу, што яна нават не стабілізавалася, сітуацыя ў Беларусі. Яна нават горш. Як толькі было аб'яўлена пра наступныя выбары, у нас ужо сотнямі пайшлі затрыманні і вобшукі. Ну, што тут казаць? Таму мы павінны зараз папрацаваць на тое, чтобы гэты кейс быў вельмі моцны і міжнародны крымінальны суд пачаў расследаванне.
Я нагадаю нашим слухачам найперш і гледачам у тым ліку, што з намі на сувязі праваабаронца прававой ініцыятывы міжнародны камітэт па расследаванні катаванняў у Беларусі Вікторыя Фёдорова. Калі ласка, можна сачыць за новымі даследаваннямі міжнароднага камітэта на іх сайце. Я папрашу, каб далі спасылачку тут у нас. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада. Перыядычна, як толькі з'яўляецца інфармацыйная нагода, Вікторыя прыходзіць да нас у эфир і распавядае про тое, што яны даведаліся. Вікторыя, вот Мата Хари каментуе, і прычым я ведаю, што гэта как бы свой чалавек, гэта не які-небудзь троль. У тым не менш, пытанне, якое задаюць, мы чуем: добра, уявім сабе, што перспектыва сапраўды ёсць. І, ну, калі не до Нового года, то пасля Нового года ордер на Лукашенку побачым. Але і далей пытанне: ну, у Путіна ёсць ордер, і што з таго? Я таксама часта про гэта думаю, і мне вельмі сумна, як юрысту-міжнародніку, які 5 гадоў ва ўніверсітэце вучыў міжнароднае права, і потым убачыў, як яно не працуе. Так? То бок мы нават бачым, што казаць пра ордер на арышт Путіна, мы нават видим, што краіна, чалец Рады бяспекі ААН пачынае вайну супраць суседа. Ну так, гэта нам не падабаецца. Але ж мы можам рабіць толькі тое, што ў нашых сілах, і не рабіць увогуле нічога я не бачу сэнсу. Так? То бок, ну, будзем спадзявацца, што неяк розныя сітуацыі бываюць. Паедзе некуды Лукашенко, чорны лебедзь ніколі не адмяняўся. Да, чорны лебедь не адмяняўся, гэта сапраўды так. Як это казаў Воланд у свой час: чалавек смерцен, но самае крыўднае, што ён внезапна смерцен, да? Так і тут. Але ўсё ж такі мы гаворым про, я вяртаюся да даследавання, і, можа быць, просто ваша, Вікторыя, ваше меркаванне, паколькі вы тут шмат правялі такіх інтэрв'ю, размоваў з людзьмі, якія трапілі пад рэпрэсіі. Ну, вот мы кажам про нейкія там эмоцыі, про нейкае бачанне гэтых людзей на сёння. Хутчэй за ўсё, с аднаго боку, как бы гэта ўсё працягваецца, з другого боку, калі эта магчымасць будзе прыцягнуць да адказнасці, невядома. Праз год, праз 5, праз 10, ці ёсць перакананне, што вот такімі мягкімі і чалавекалюбівымі адказамі будуць у гэтых беларусаў адказы і праз пэўны перыяд. Наколькі магчыма, што зменяцца настроі? Ну, мы гэтага не можам ведаць, але тое, што я бачу, што трэба рабіць, што гэтае даследаванне, гэта не даследаванне дзеля даследавання, так, то бок апублікаваць, даць некалькі інтэрв'ю і забыцца пра гэта. Не, патрэбна працаваць з вынікамі, і не толькі з вынікамі, але і з групамі пацярпелых. То бок іх далучаць да працы, да стратэгічнага планавання нашай працы, да удзелу ва ўсіх працэсах. І мне здаецца, што толькі пры уключэнні ўсіх бакоў зацікаўленых у нашу працу мы можам атрымаць добры вынік. І мне здаецца, нават так, мы будзем праз некалькі, там, не ведаю, праз год, напрыклад, мы зробім апять нейкую сустрэчу і можам абмеркаваць, а што змянілася, сітуацыя ў краіне змянілася. Я ведаю, што, на жаль, шмат беларусаў, якія пакінулі краіну, так, зараз яны ўжо не цікавяцца сітуацыямі ўнутры Беларусі, іх больш цікавіць, як там легалізавацца ў еўрапейскай краіне, дзе працу знайсці, як там, не ведаю, медыцыну атрымаць. Ну, то бок, гэта ўжо іх не так цікавіць. Канешне, патрэбна трымаць руку на пульсе і разумець, чаго хацяць людзі. Дарэчы, вот з тых, хто выехаў вымушана з краіны, быў вывезены там эвакуацыйнай службай Белсола, там ці іншыя шляхам, вот з тымі людзьмі вы гаварылі, вот вы ведаеце іх настроі, дакладней, якія настроі, што яны кажуць, якія настроі зараз датычна тэмы, якую мы сёння абмяркоўваем унутры краіны сёння? Ну, калі казаць па геаграфічнаму размеркаванню адказаў, так, то у нас атрымалася, што каля 20% апрошаных яны былі ў Беларусі.
на момант, то есть то бок яны не з'язджалі, а вось 80% яны у іншых краінах, у Польшы, у Літве, мне здаецца, у Германіі. І што важна адзначыць, мы не выбіралі некага так Вася, Петя і так далей. Не, мы рабілі гэта выбарка, яна выпадковая. То бок ніхто не ведаў, дзе чалавек, калі ён быў затрыманы ў 20-м годзе або ў 24-м, так? Жанчына, мужчына, непаўнагадовы. Ну, вось гэтага мы не ведалі. Гэта выпадковая выбарка, якая вось нам дазволіла атрымаць такія вынікі. Таму што, ну, так цяжка казаць аб нейкім, ну, аб нейкай аб'ектыўнасці даследавання, калі мы выбіраем адну нейкую групу, там, напрыклад, палізняволеныя, якія адбылі пакаранне там больш за 3 гады, напрыклад. Так, ну, гэта будзе трошкі там іншая свая гісторыя. А калі гэта выпадковае, то гэта дазваляе нам казаць пра аб'ектыўнасць даследавання. Добра, тады на завяршэнне ўсё ж такі з аднаго боку такое вот агульнае, якое потрапіла у ваше даследаванне, з другого боку ваша асабістая. Вікторыя, ўсё ж такі якія вынікі, якія высновы вот вы робіце по выніку гэтага даследавання? Я вот адмыслова сказаў тое, што афіцыйна потрапіла у доклад там папер, а другая вот ваша асабістая, вот такія вы для сябе зрабілі высновы. Ну, першае, гэта самае асноўнае, гэта тое, што большасць людзей ўсё ж такі хацяць дамагчыся справядлівасці ў дачыненні да іх. І для нас гэта такая важнасць таго, каб мы працягвалі работу па міжнароднай прыцягненні да адказнасці рэжыму. Другое, гэта не пакідаць вось гэта дакументаванне, то бок людзі бачаць, што гэта важна, збіраць доказы злачынстваў. Трэцяе, гэта праца з тымі, хто з'ехаў, то бок гэта дапамога і ў легалізацыі, і ў плане там нейкага сацыяльнага, медыцынскага забеспячэння. Гэта ўжо не наша справа, але тыя арганізацыі, якія працуюць у Літве і Польшчы, ўжо дзякавалі нам за гэтае даследаванне, таму што яны кажуць, што вось яны бачаць важнасць іх работы, іх працы, і яны будуць карыстацца гэтым даследаваннем для таго, каб адвакатаваць інтарэсы беларусаў, якія з'ехалі. Дзякуй вялікі. Ну што ж, будзем чакаць ваших наступных даследаванняў і не толькі на вось гэтую тэму, ўсё ж такі якіх, як тут правильно сказаць, ўсё ж такі чакаюць па выніку Беларусі адказнасці за тыя рэпрэсіі для тых людзей, якія іх катавалі, але і по іншых тэмах, тому что я хотел бы азначыць, что міжнародны камітэт по расследаванню катавання ў Беларусі сумесна с калегамі з праваабарончых арганізацый іншых вясны той же самый разам праводзяць і іншыя даследаванні, збіраюць матэрыялы, таму будем сачыць за вами. Ну і можа быть нешта рыхтуеце, можа быть хочаце что-нибудь праанансаваць? Ну вось у нас не так давно было апублікавана расследаванне па жаночай калоніі на Антошкіна ў горадзе Гомеле, вельмі цікавае. І зараз таксама рыхтуем невялікую справаздачу па сітуацыі з правамі людзей ЛГБТК+ у Беларусі зараз на сённяшні дзень, таму што гэтая група зараз попала пад сур'ёзныя рэпрэсіі. Ну вось не пакідаем нашу тэму з расследаваннем, таму сачыце. І я яшчэ хацела вельмі падзякаваць каманду нашых дакументатараў, калегаў з праваабарончага цэнтра «Вясна» за ўдзел у гэтым даследаванні. Гэта такая цікавая праца Геннадзю Коршунаву, які зрабіў гэта вельмі прафесійна. І мне здаецца, што ў нас атрымаўся добры праект, які у будучыні нам паможа лепш працаваць. Дзякуй вялікі. Вікторыя Фёдорова, міжнародны камітэт па расследаванні катаванняў у Беларусі, і Зміцер Лукашук працавалі для вас у эфіры. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, расширвайте, калі для вас это бяспечна. Ну, все дарослыя людзі самі ведаеце, як данесці інфармацыю да блізкіх, родных, сяброў і гэтак далей. А інфармацыя павінна разыходзіцца, мы павінны ведаць, што адбываецца, і
старонка не перагортваецца, як кажуць вынікі даследавання. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна, дзякуй.